Атрымліваецца, што мы ўжо больш не сацыяльна арыентаваная дзяржава. Кароткі адказ не. У чым рэальна зараз ёсць небяспека? Кепска зусім стане ў вёсцы. Ці можаш ты нейкі пазітыў выказаць? Не дурыце галаву. Здароўкі! Вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Развіццё рэгіёнаў даўно з'яўляецца галаўным болем і для ўладаў, і для тых беларусаў, што жывуць па-за Мінскам. Але цяпер краіна перажывае найбуйнейшы палітычны крызіс за гады свайго існавання. І ў выніку палітычныя праблемы накладваюцца на эканоміку, дэмаграфію ды астатнія сферы грамадства. Як вынік, мы бачым негатыўныя ацэнкі сітуацыі практычна па ўсіх тэмах. Дэпрэсія і скразяць экспертныя фокус-групы і апытання пратэснай аўдыторыі. Не, гэта зусім не перабольшванне пра стан справаў ад журналістаў, а вынікі даследавання рэгіёнаў, якое нядаўна апублікаваў Цэнтр новых ідэй. Можаце зайсці на наш сайт і азнаёміцца з ім. І менавіта з дырэктарам цэнтра Антонам Раднянковым мы сёння паразмаўляем. І вось адразу першае пытанне табе, Антон. Наколькі наогул можна давяраць гэтаму даследаванню? Як яно праводзілася і ці ўсіх удалося апытаць? Прывітанне, Яўген. Слухай, наколькі ты ведаеш, у нас Беларусі зараз сацыялогія не вельмі добра. І, у прынцыпу, рабіць нармальна сацыялагічнае даследаванне зараз не атрымліваецца. І ўсе даследаванні так ці інакш маюць нейкія скажэнні. Вось наше даследаванне, мы яго рабілі на падставе ядра пратэснай аўдыторыі. Гэта даследаванне мы рабілі разам з народным апытаннем, такой ініцыятывай, якая займаецца якраз даследаваннем пратэстоўцаў, так? Таму, конечно же, ёсць некалькі змяшчэнняў у нас па выбарцы. Вот я как казаў, гэта прыхільнікі пратэсту. Другое вялікае змяшчэнне, якое у нас ёсць, гэта людзі з вышэйшай адукацыяй. У нас даследаванні каля 75% гэта людзі з вышэйшай адукацыяй. Па грамадству іх каля 40%. Так? То бок мы разумеем, што тут таксама ёсць змяшчэнне даволі істотнае. Але, тым не менш, гэта дазваляе зразумець асноўныя праблемы, якія ў грамадстве ёсць, і, што важна, асноўныя адрозненні паміж Мінскам і тыпамі гарадоў. Калі мы праводзілі даследаванне, мы ж не ведалі таксама, якія мы вынікі атрымаем. Я, напрыклад, хваляваўся, што, мабыць, там не будзе вялікіх там адрозненняў і так далее. Але потым, калі мы пабачылі дадзеныя, мы вельмі яскрава пабачылі, дзе ў жыхароў рэгіёнаў баліць, дзе ў менчукоў не баліць. Не гледзячы ад таго, падтрымліваюць яны пратэст ці не падтрымліваюць яны пратэст. Гэта першае. Другое, мы нашы тэзісы і нашы думкі таксама тэсціравалі падчас фокус-груп. Мы рабілі серыю адмысловых фокус-груп, дзе з экспертамі па рэгіянальным развіцці, з актывістамі з рэгіёнаў абмяркоўвалі вось тыя праблемы, якія нам падаюцца важныя. Гэта была серыя такіх экспертных фокус-груп. І яны, ў прынцыпу, пацвердзілі ўсе тыя тэзісы, якія ў нас былі. Потым, зноў жа, мы давалі рэцэнзентам на вычытку наша даследаванне і, карацей, правялі некалькі такіх сітаў, праз якія адмыслоўцы таксама праверылі, ці маем рацыю з нашымі высновамі. Гэта другі момант. А трэці момант, такі, мабыць, проста цікавы. Мы ў нашым даследаванні рабілі разбіўку менавіта па тыпах гарадоў. Мы не рабілі геаграфічных разбівак, бо мы побачылі, што насамрэч адрозненні не такія вялікія, як маглі бы быць. А вялікія адрозненні ёсць менавіта паміж тыпамі гарадоў. То бок ёсць Мінск, ёсць абласныя гарады, ёсць раённыя, райцэнтры, ёсць гэтыя маленькія гарады і вёска. Вось паміж імі ёсць істотныя адрозненні. А паміж самімі там абласцямі, Віцебскай, Гомельскай ці Гродзенскай адрозненні не такія вялікія. А вось для цябе, як таксама выхадца з рэгіёнаў, што стала самым нечаканым вынікам даследавання? Для мяне, я як выхадец з рэгіёнаў, у прынцыпу, працаваў 5 гадоў з рэгіянальнымі праблемамі, з праектамі, якія дапамагаюць рэгіёнам стратэгію выпрацоўваць. Я, у прынцыпу, праблемы рэгіёнаў ведаў даволі някепска, так. Здзівіла мяне, напэўна, тое, вось гэта ўспрыняццё корупцыі. Я быў нечакана здзіўлены, як шмат людзей лічаць, што беларуская ўлада карупцыйная. І мы, калі гэта аналізавалі, мы зразумелі, што гэта звязана якраз такі з агульным падрывам даверу. Бо калі людзі разумеюць, што дзяржава працуе не на іх карысць, калі дзяржава ніякім чынам не гатова камунікаваць са сваімі грамадзянамі, баіцца грамадства, баіцца зразумець, што хоча грамадства, то і грамадства гэта бачыць, і грамадства не разумее, навошта ім гэта дзяржава, што яна ім дае,
І адгэтуль узнікае вось гэтае адчуванне разрыву паміж грамадствам і дзяржавай, а разам з разрывам губляецца давер. А калі губляецца давер, з'яўляецца вось упэўненасць, што там ёсць штосьці карупцыйнае, то бок што ўлады дзейнічаюць на сваю карысць. Вось гэта такой быў самы цікавы момант асабіста для мяне. Бо нават калі мы там глядзелі пра карупцыю в сферах, якіх людзі там лічаць карупцыя самая вялікая назвалі мясцовыя органы ўлады. Да? Не бізнес, бо звычайна лічыцца, што бізнес гэта тое месца, яны там хабары даюць і так далей. Ці там рэжым любіць увесь час расказваць, наколькі там бізнес кепскі, грошы крадзе, там не дапамагае там краіне развівацца і так далей. Але людзі так не лічаць. Людзі лічаць, што ў мясцовых уладах яны карупцыйныя і бюджэтнай сферы. Адукацыя, медыцына, ЖКХ, будоўля, вось гэта. Вельмі цікавая думка, што ў нашым выпадку тэма карупцыі вельмі моцна звязана з даверам да ўлады ў цэлым. І не настолькі карэлюе з рэальным узроўнем падобных злачынстваў, як у нашай усходняй краіне-суседцы, напрыклад. Ці той же самы Алексей Навальны наогул антыкарупцыйную рыторыку зрабіў асноўнай сваёй дзейнасці. Выходзіць, што нам трэба толькі аднавіць давер да дзяржавы, да органаў мясцовай улады, і тады карупцыя не будзе так моцна хваляваць беларусаў. Але як аднавіць гэты самы давер? Таму што зараз беларусы адчуваюць сябе часта як кінутыя пасярод небяспечнага балота, дзе паўсюль ворагі, дзе нельга давяраць нікому, ні ўладзе, ні царкве, ні праваахоўнікам. Сапраўды, у нас быццам бы няма такога, ці як сказаць, у нас карупцыя такім чынам пабудавана, што да звычайных людзей гэта не даходзіць. Звычайныя людзі не заўсёды ведаюць, як працуюць гэтыя схемы. Гэтыя схемы шмат у чым пабудаваны на нейкіх там шэрым экспарце, там мы все ведаем там цыгареты, нафта, экспарт там тэхнікі, краіны блізкага ўсходу і гэтак далей. І да людзей звычайна гэта не даходзіць. Яны пра гэта не ведаюць. Насамрэч, канешне ж, у Беларусі таксама ёсць карупцыя, яна проста збольшага сканцэнтравана ў самых вышэйшых эшелонах улады, так скажем. А не на такім побытавым узроўні. Так, у нас няма такой побытавай карупцыі вялікай, як гэта там ёсць там у краіне, напрыклад, ці ў іншых краінах. Гэта з аднаго моманту. З другого моманту, конечно, беларускія чыноўнікі ў параўнанні з расійскімі чыноўнікамі, можна сказаць, што яны бедныя. Так? У іх няма там агромістых вілаў, самалётаў, па 6 Бентлі і гэтак далей. То бок, нават з імі, калі там ёсць нейкая карупцыя, яна такая, пры тым, што яна ёсць, увесь час там узнікаюць нейкія скандалы. Там некалькі гадоў быў буйны скандал у полацкім ЖКХ, там кіраўніка ЖКХ там пад ложкам знайшлі шмат грошаў. На мытні былі вялікія скандалы, калі там у кіраўніцтве некаторых мытняў знаходзілі таксама ў дамах саміх мытнікаў вялікія сумы грошаў. То бок яно ёсць, але яно не так відавочна і не так візуальна бачна, як гэта ёсць у суседняй Расіі. Таму, канешне ж не, але зноў жа, калі мы узгадаем таго ж Сергея Ціхановскага, ён якраз такі ж у самым пачатку сваёй YouTube-дзейнасці расказваў і паказваў шмат пра гэтую няроўнасць на мясцовым узроўні, паказваў там катэджы кіраўнікоў там нейкіх прадпрыемстваў, выканкамаў і так далей. Так, вось тады гэта, дарэчы, мела вялікі попыт у людзей, там вялікі там былі прагляды і розгалас. Так, то бок яно проста ёсць, не ўсе пра гэта ведаюць і не ўсе, і таму ўспрымаецца крыху па-іншаму. Кажучы, як вяртаць давер, вельмі складанае пытанне, і яно ж залежыць ад галоўнай сітуацыі, а сітуацыя галоўная звязана хутчэй з настроямі ў грамадстве. Настроямі ў грамадстве і ўзроўнем рэпрэсій. Бо што мы бачым, што якраз такі вось гэтыя рэпрэсіі, якія цягнуцца ўжо больш года, яны падрываюць давер у грамадстве, яны падрываюць давер да органаў улады. Менавіта за гэтых рэпрэсій людзі там пішуць ананімна, не распаўсюджваюць там нейкую там вогуле там в публічнай. Яны разумеюць, што за публічную камунікацыю ты там дзесьці штосьці перапосціў, дзесьці адкаменціў, ты можаш трапіць на суткі. Ты можаш атрымаць крымінальны артыкул проста там за нейкую дзейнасць у тэлеграм-чатах. Так? Таму вось гэта ўсё падрывае, канешне, нізавы давер на ўзроўні грамадства, і гэта галоўная шкода. Пакуль рэпрэсіі нейкім чынам не суцішацца, то чакайце вялікага аднаўлення даверу ўнутры грамадства як паміж самімі грамадзянамі, нейкімі сацыяльнымі групамі, і тым больш, як паміж грамадзянамі і ўладамі не выпадае. Больш за тое, з такім узроўнем рэпрэсій у абодвух бакоў няма нават жадання камунікаваць адзін з адным.
Людзі не хочуць і не разумеюць, што нават запытвацца ў мясцовых уладаў, бо і так для іх ўсё зразумела. Мясцовыя ўлады не хочуць ісці, бо яны таксама разумеюць і яны заўсёды же нават там у мірныя даваенныя часы, як я кажу, нават тады ж былі праблемы з камунікацыяй паміж уладамі і грамадзянамі, улады заўсёды былі вельмі асцярожны. Вельмі неахвотна ішлі на гэты кантакт. Вельмі неахвотна там ішлі на кантакты з мясцовымі незалежнымі медыямі, так? Заўсёды гэтага баяліся, не хацелі падстаўляцца, не хацелі ніякай там бачнасці, каб пра іх дзейнасць штосьці ведалі. А цяпер тым больш. Цяпер і тым больш яны будуць займаць такую пасіўную пазіцыю. Мы нічога не вырашаем, гэта там вырашаюць у цэнтры. Не дурыце галаву. Слухай, у нас жыхароў рэгіёнаў часта выяўляюць як такіх абыякавых да агульнабеларускіх праблемаў людзей, якім абы была чарка ды шкварка, і калі зараз паглядзець на гэтае даследаванне, то людзей сапраўды больш не палітычныя рэпрэсіі хвалююць, а нізкія заробкі ды адсутнасць магчымасці знайсці там новую працу. Чаму такія палітычныя жыхары рэгіёнаў? Ну, тут размеркаванне ж таксама адбываецца цалкам натуральным чынам. Калі ты губляеш працу, калі твоя праца маленькі заробак, цябе гэтыя праблемы ў першую чаргу хвалююць. Потым ужо з'яўляюцца там сацыяльна-дэмаграфічныя там ці нейкія там культурныя праблемы, так, і потым там ужо экалагічна. Мы, напрыклад, паглядзелі, экалагічныя праблемы там 5% людзей хвалююць у нашым пытанні. Хаця калі ты запытаешся, якія праблемы экалогіі ёсць у вашым горадзе, праблема вельмі шмат. Людзі называюць, але іх яны не хвалююць, бо яны ў параўнанні з тым, што не можаш знайсці працу. Цябе могуць арыштаваць, пасадзіць у турму. У горадзе няма дарог, ну, канешне, як бы бруднае паветра параўнанні з гэтым не так істотна для людзей успрымаецца. Тое ж самае і тут. У першую чаргу эканамічныя праблемы турбуюць беларусаў. У гэтым жа насамрэч палягае галоўная праблема ўладаў. Яны не разумеюць, што справа не ў тым, што павылазілі з усіх бакоў нейкія БЧБшнікі гэтыя, так, з сцягамі, экстрэмісты і гэтак далей. А што гэты настрой у грамадстве таму, што эканамічная сітуацыя вельмі цяжкая. Калі ты жывеш у рэгіёнах, то знайсці працу там цяжка, кошты высокія, людзі з'язджаюць, сацыяльнай інфраструктуры няма. І таму ты незадаволены жыццём. І людзі разумеюць, што гэта сітуацыя хутка не выправіцца. У іх няма надзеяў, што ўлады змогуць неяк гэта выправіць, і праз год, два, тры сітуацыя пойдзе паляпшацца. Яны разумеюць, што вось гэтае пагаршэнне, яно доўгае. І менавіта вось гэтыя рэчы ствараюць напружанне, вось гэтыя рэчы ствараюць дэпрэсіўны настрой у грамадстве, а не насамрэч там палітычныя нейкія складнікі. Ясна. Ну, вось даследаванні розныя, яны ж дапамагаюць нам лепш разумець сітуацыю, а ў нашым выпадку тым жа канкрэтным жыхарам рэгіёнаў яшчэ і лепей уявіць свае перспектывы, як мне здаецца, мо нават нейкае рашэнне ў залежнасці ад гэтага прыняць. Але калі я стаўлю сябе на месца нейкага жыхара вёскі, то я вельмі добра ўсведамляю, што сённяшнія эканамічныя праблемы могуць толькі пагоршыцца. Пры нейкіх ліберальных рэформах мой калгас перастануць данаціць, умоўна кажучы, і штучна падтрымліваць на плаву. А пакуль на гэтых землях з'явіцца талковы дасведчаны фермер, ну, могуць прайсці проста гады. Дык што тады рабіць людзям у вёсках ды мястэчках? Валіць? Я так скажу, я думаю, жыхароў у рэгіёнах зараз хвалююць тыя праблемы, якія ў іх ёсць прямо зараз, так? І калі казаць пра такую кароткатэрміновую тактыку дзеянняў, то відавочна, чым больш горад, тым прасцей там знайсці працу, тым вышэй там збольшага заробкі і тым лепш там якасць сацыяльных паслугаў. Таму ехаць у большы горад. Гэта будзе парады мае. У дзяржавы будзе ўсё менш грошай, у тым ліку ў бюджэце. Мы разумеем, што раёны, дзе вялікая доля сельскай гаспадаркі, так, вясковыя раёны, дзе мала гарадскога насельніцтва, яны больш схільна атрымліваюць датацыі з бюджэта. Пачатку наступнага году эканамісты бюро кажуць, пачнецца рэцэсія ў эканоміцы. Калі пачнецца рэцэсія, гэта значыць, грошай у бюджэце будзе менш. Ужо зараз інфляцыя такая высокая, што такога не было ўжо некалькі гадоў. Так? Зараз уже 10% на дадзены момант, інфляцыя, верагодна, яна будзе расці. Таму да гэтага трэба рыхтавацца, і малыя гарады і нават райцэнтры трапяць пад гэты ўдар ужо зусім хутка. Жыццё будзе захоўвацца ў вялікіх гарадах і ў першую чаргу ў Мінску. То бок Мінск апошні горад, які
адчуе вось гэтую дэпрэсію. Бо збольшага людзі будуць з'язджаць альбо за мяжу, альбо у Мінск насамрэч. Так? То бок у Мінску, напрыклад, чаму зараз кошты на кватэры не падаюць? У тым ліку таму, што ў Мінск ўсё роўна там людзі, якія прыязджаюць, яны прыязджаюць, шукаюць працу і гэтак далей. Бо не ўсе гатовы там ехаць працаваць у Расію, у Польшу, у іншыя краіны. Так. Некаторым прасцей у Мінску знайсці працу. Ось, таму, такія вот расклады. Сумныя расклады. Але я за гарады таксама хвалююся. Вось калі ўзяць той же самы Жлобін, да? Там БМЗ гэта адно з галоўных прадпрыемстваў у горадзе, і калі нешта з ім здарыцца і шмат людзей, так бы мовіць, выкінуць на вуліцу, то пачнецца ж ланцуговая рэакцыя для адносна вялікага па беларускіх мерках населенага пункта. Я цалкам згодны. Калі казаць пра гарады, то найбольш уразлівыя тыя гарады, якія тое, што называюцца монагарады, альбо тыя гарады, дзе у некаторых прадпрыемстваў прамысловых вялікая доля занятага насельніцтва. Так? Гэта можа быць не монагорад, а там можа працаваць 15-20% працаздольнага насельніцтва, але гэта ўсё роўна заўважныя гарады. Бо чым больш у цябе разнастайная эканоміка, тым больш ты ўстойлівы да шокаў. Так? Зараз гарады, якія будуюцца вакол нейкіх канкрэтных галінаў, яны больш уразлівыя. БМЗ, зноў жа, Салігорск, Новополоцк, Мазыр. Так? Гэта тыя гарады, якія могуць трапіць праблемы менавіта таму, што прадпрыемствы, якія ёсць у гэтых гарадах, напрыклад, трапілі пад санкцыі. І прадпрыемствы цяжкім, той же БМЗ, ён дагэтуль знаходзіўся ў цяжкім становішчы, там вялікая доля закрэдытаванасці гэтага прадпрыемства і гэтак далей. Зараз, калі яно яшчэ трапляе пад санкцыі, і ў яго падае яшчэ экспарт прадукцыі, відавочна, што яно будзе катастрафічным стане. Так? Таму, канешне, жыхарам монагарадоў трэба таксама падумаць ехаць у тыя гарады, у якіх эканоміка больш разнастайная, якія лепш вытрымаюць гэтыя цяжкія часы. У даследаванні мне вельмі чётка запомніўся момант пра тое, што Беларусь зараз усё менш падобная на тую самую сацыяльна арыентаваную дзяржаву, якой яна шмат гадоў любіла сябе лічыць. Бо з даследавання вынікае, што існыя праблемы будуць толькі пагаршацца. Да? У нас грошай на новыя праекты не будзе, інфраструктура будзе гібець, асабліва ў рэгіёнах, і будзе даградаваць сфера паслуг праз кадравы голад. Атрымліваецца, што мы ўжо больш не сацыяльна арыентаваная дзяржава, хаця пытанне, канешне, ці былі мы ёй калі-небудзь насамрэч. І другі вывад можна назваць гэткім клішэ дурні і дарогі. У даследаванні прыгадвалася, што вельмі незадаволены станам дарог у сталіцы толькі 13% людзей, а ў мястэчках дык адразу ўсе 46%. Так і ёсць. Я як працаваў у рэгіёнах. Калі ты жывеш у Мінску, то мне падаецца, што ў прынцыпу інфраструктура даволі добра. І так яно ёсць. У Мінску добрай якасці дарогі. У Мінску добрай якасці грамадскі транспарт. У Мінску метро будуецца, на якое ідзе агромная доля, раней прынамсі ішла агромная доля ўсяго бюджэта сферы транспарта. Так? Там ледь не палова ўсяго рэспубліканскага бюджэта ішла на мінскае метро. Новыя электробусы запускаліся. Але калі ты выязджаеш у рэгіёны, ты бачыш сітуацыя зусім іншая. Так? Па-першае, у самім горадзе кепскі асфальт. Па-другое, рэгіянальныя трасы таксама ў кепскім стане. І па-трэцяе, гэта масты. У шмат такіх гарадах рэгіянальных праблемы з мастамі, яны ў аварыйным стане, ім патрэбны капітальны рамонт, ці там новае будаўніцтва, ці рэканструкцыя. Было ўражанне, што улады неяк навучыліся гэтым спраўляцца, і яны дамовіліся з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі і развіцця на адмысловую праграму па будаўніцтва ці рэканструкцыю 16 мостоў па ўсёй краіне. Ну вось цяпер ЕБРР не працуе з Беларусю, менавіта з-за таго, што ўлады выкарыстоўвалі рэпрэсіі пасля выбараў мінулага года. Яны сышлі, і гэта праграма сышла. І па сутнасці жыхары рэгіёну не атрымаюць масты. А для некаторых гарадоў гэта вельмі істотная рэч. Так, яны там могуць рэкі, ці як у Полацку, Новополацку, там масты звязваюць бакі горада, ці там некаторых рэгіёнах гэта там проста горад можа быць адрэзаны, калі нешта адбудзецца з мастом. І масту не будзе. Улады спрабуюць знайсці грошы ў банку Еўразійскім банку развіцця, пакуль што тыя не гатовы выдзеліць гэтыя грошы. Так, мабыць, в наступным годзе будуць, але дакладна не ў гэтым. І гэта тычыцца ўсяго. Менш закупаецца грамадскага транспарту. Мы бачылі, як ужо пайшлі скарачэнні насамрэч у грамадскім транспарце ў рэгіёнах. У тым жа Новополацку
хочуць закрыць іх аўтобусны парк, потым хочуць закрыць трамвайную ветку, якая ёсць, якая там нафтан звязвае з самім горадам, бо нафтан крыху за горадам пабудаваны. Вось, гэта таксама хочуць закрываць, і гэтага будзе больш. То бок у малых гарадах, а грамадскі транспорт у малых гарадах так кепска працаваў. Там і так маршруты хадзілі раз на паўгадзіны, на 40 хвілін. І будуць хадзіць яшчэ радзей. І гэта будзе адбывацца паўсюль, грошай на гэта будзе менш. Тое ж самае тычыцца сацыяльных паслугаў. Людзі будуць з'язджаць, медыкі будуць з'язджаць, настаўнікі будуць з'язджаць, якасць будзе падаць. Гэта асабліва кепска, улічваючы, што мы жывем падчас эпідэміі каранавірусу. І мы все ведаем, што зараз ідзе неверагодная хваля, што в рэгіёнах все бальніцы загружаны якраз такі хворымі на каранавірус. І ці можа улады эфектыўна з гэтым змагацца? Не могуць. Ці стварае гэта нейкія пазітыўныя эмоцыі ў грамадстве? Канешне, не. Гэта таксама стварае гэтую дэпрэсію. І безабароннасць, адчуванне, што ты можаш памерці, што вакол цябе людзі паміраюць, гэта таксама тое, што стварае гэты агульны дэпрэсіўны фон. І менавіта з гэтым трэба рабіць. Так? І трэба ісці неяк насустрач грамадству, размаўляць з ім, спрабаваць з ім дамаўляцца, бо ў гэтым галоўныя праблемы, з якім зараз сутыкаецца вся краіна. Калі вось чытаеш рэгулярна навіны пра тое, што робіцца ў Беларусі, дык складваецца ўражанне, што гэты цягнік гарыць і ідзе пад адхон. Усе гэтыя праблемы, яны ніяк не вырашаюцца, але з іншага боку, вось пра загніванне ды заняпад нам кажуць яшчэ з 90-х гадоў. То бок мы дзесяцігоддзямі і так жылі ў прадчуванні, што будзе горш. Мяне цікавіць, як будзе выглядаць вось гэтая фінальная кропка падзення для нас, асабліва ў рэгіёнах. Мы станемся failed state, ці мы ўжо failed state? У чым рэальна зараз вось небяспека? Самае страшнае ў гэтай сітуацыі, што такога моманту няма. Гэта як у гісторыі пра тое, калі лягушку там кідаюць у кіпяток, і калі там адразу кіпень кінуць, то яна выпрыгне. А калі яе кінуць туды і крыху падаграваць воду, то яна зварыцца там. Вось мы зараз, мы як уся Беларусь, яна зараз варыцца насамрэч. Сітуацыя пагаршаецца дзень да дня, і гэты працэс можа займаць доўгія гады. І не будзе нейкага канкрэтнага моманту, калі ўсё неяк стане failed. Так? Бо гэта доўгі такі працэс, ён можа займаць нават дзесяцігоддзі. Мы можам паглядзець на старыя савецкія прадпрыемствы, яны ж развальваюцца дагэтуль. Яны развальваюцца там з сярэдзіны 80-х. Ужо тут хутка 2030-е пачнуцца, яны дагэтуль все развальваюцца. Некаторыя ўжо разваліліся, некаторыя яшчэ. Ну, кепска зусім стане ў вёсцы. Потым зусім стане кепска ў райцэнтрах. Некаторыя людзі там пераедуць у буйныя гарады, ў абласнікі. Потым будзе рабіцца кепска ў абласніках. Потым там застанецца Менскі, якім ўсё роўна будзе даволі шмат людзей, які там зможа сам сябе неяк забяспечваць, а вакол будзе ўсё ў разрухі. Гэта такі доўгі працэс, якім няма нейкіх там кропак, на якія ты можаш паглядзець і сказаць: а, ну так, вот цяпер тут, цяпер усё. Цяпер выключаем святло. Не, будуць отваливаться такія кускі сацыяльнай сістэмы, сацыяльных паслугаў, эканомікі. Гэта будзе в розных месцах, у розны час, з рознай хуткасцю адбывацца. У некаторых раёнах гэта будзе адбывацца хутчэй. У першую чаргу вось гэты крызіс і у тым ліку вось гэтыя санкцыі, якія былі введзены, яны ж павялічаць насамрэч разрыў паміж датацыйнымі рэгіёнамі і рэгіёнамі з больш моцнай эканомікай. Гэты разрыў павышаўся і пасля крызісу 2016 году. Зараз ён толькі яшчэ мацней, яшчэ хутчэй будзе пагаршацца. Вось гэтыя рэгіёны, якія дэпрэсіўныя, хуткасць іх адмірання толькі павялічваецца. Але гэта будзе такая паўзучая дэградацыя. Яна будзе ісці па ўсёй краіне, калі не змяніць гэты вектар на пазітыўны. Вось, у прынцыпе, наўпрост гэта ў даследаванні не прыгадвалася, але мяне цікавіць стан нашых незалежных СМІ. Бо ў Беларусі яны зараз сутыкнуліся проста з неймаверным ціскам. І зразумела, што яшчэ цяжэй даводзіцца СМІ якраз такі ў рэгіёнах. Ці праблема гэта? У прынцыпе, зараз жа і так ўсё можна прачытаць у Тэлеграме. Там табе і пра чэргі ў гомельскай лякарні напішуць, і пра кепскі стан моста ў Баранавічах. Мне, шчыра кажучы, вельмі балюча глядзець, што адбываецца зараз з беларускімі незалежнымі медыямі, бо, у прынцыпу, за апошнія 5-7 гадоў у Беларусі паўсталі незалежныя рэгіянальныя медыі. Все мы ведаем, што
ёсць рэгіянальныя дзяржаўныя медыі. Звычайна гэта нейкія газеты, там гомельская праўда, там кліч радзімы, там, і гэтак далей. Але яны не паспявалі за тым, як змянялася час. Відавочна, у іх такая прадзяржаўная рэдакцыйная палітыка. І вось гэтыя рэгіянальныя дзяржаўныя газеты, у прынцыпу, не гралі ніякай ролі на мясцовым узроўні. Іх людзі не чыталі. І, звычайна, іх можна было знайсці в нейкіх там дзяржаўных будынках, там вот на ўваходзе там у прыёмнай да старшыні выканкама, там вот яны звычайна ляжаць, там полацкі веснік, там і гэтак далей. Да людзей гэта не ішло. І за апошнія 5-7 гадоў мы, як грамадзянская супольнасць, здолела пабудаваць вось гэту сетку рэгіянальных медыяў. Дзесьці з'явіліся буйныя рэгіянальныя медыі, вот як, напрыклад, моцна навіны гомельскія, так, ты рабіў з Петром Кузнецовым. Гэта такі унікальны ўвогуле, унікальны такі кейс, так? Шмат дзе з'явіліся такія дробныя рэгіянальныя медыі, нейкія сеткі зайшлі рэгіянальныя таксама ў Беларусі. І гэта прывучыла людзей цікавіцца тым, што адбываецца ў іх. Не толькі, што там у Мінску адбываецца, што там у Крамле адбываецца, што там адбываецца, не ведаю, там у агульным свеце, а што адбываецца ў іх гарадах. Гэта непакоіла заўсёды мясцовай улады. Мясцовыя ўлады заўсёды гэта вельмі уважліва чыталі, але гэта іх непакоіла, бо гэтыя медыі так ці інакш паказалі больш праўдзівую сітуацыю, якая ёсць у рэгіёнах, а ў рэгіёнах сітуацыя заўсёды была складаная. Людзі заўсёды былі шмат чым незадаволеныя. А ўладам не хацелася пра гэта чуць, не хацелася пра гэта чытаць, і яны таму заўсёды з такой насцярожанасцю ставіліся да рэгіянальных медыяў. Асабліва яны пабачылі гэта мінулым летам і нават весной, калі гэта пачалося яшчэ з каранавірусу. Бо гэтыя медыі падавалі гэтую інфармацыю хутка, і мы бачылі увесь размах трагедыі. Зараз рэпрэсіі вельмі моцна прашліся па гэтых рэгіянальных СМІ, і ў мяне няма адказу, як перафарматуецца гэтая сфера. Так? Хочацца спадзявацца, што гэтыя звычкі, якія ў людзей сфармаваліся, яны застануцца. Так? Бо, ў прынцыпу, большасць зачыненых рэгіянальных медыяў так ці інакш працягваюць весці свае тэлеграм-каналы альбо паблікі ВКонтакце. Але гэта вельмі важна, каб мець гэту, з таго боку, і зваротную сувязь ад рэгіянальных жыхароў, і да іх таксама даваць гэту рэгіянальную павестку. Каб яны цікавіліся заўсёды тым, што праходзіць у іх на месцах. Вельмі цікавым вывадам з даследавання для мяне было і тое, што людзей у рэгіёнах актыўна цікавяць зараз не толькі грамадска-палітычныя ці эканамічныя тэмы, але і экалогія. Так, топ-3 выглядаў наогул наступным чынам. Да? Это выкіды прамысловых прадпрыемстваў 58%, выхлапныя газы ад аўто 56%, ды вырубка дрэваў 47%. І ў той жа час можна прыгадаць, што экалагічная павестка, яна наогул станавілася часта і драйверам пратэстовых настрояў. І ў шматлікіх сацыялістычных краінах напрыканцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя, ды і той жа прыклад беларускіх гарадоў, да, за апошнія гады, гэта і Светлагорск, і той жа Брэст, дзе экапавестка ў выніку сфармавала і ўзмацніла, як мне здаецца, мясцовую супольнасць. Дык можа цярпенне скончыцца і новая хваля пратэстаў пачнецца праз экалагічныя праблемы? Кароткі адказ не. Калі крыху яго развярнуць, так? Трэба зразумець, што мінулыя гады ў гарадах, у рэгіёнах паўсталі праблемы, звязаныя менавіта з новымі бруднымі прадпрыемствамі. Так, гэта Омскарбон у Магілёве, ўсім вядомы на краіну акумулятарны завод у Брэсце, Светлагорскі камбінат і гэтак далей. Але тут два моманты. Першае, ва ўсіх гэтых гарадах, хоць гэтыя новыя брудныя прадпрыемствы рабіліся такой мясцовай павесткаю і мабілізавалі людзей на мясцовым узроўні, у прынцыпе, ва ўсіх гэтых гарадах брудныя прадпрыемствы так ці інакш былі запушчаны. Нідзе, а ніводная кампанія, нават кампанія ў Брэсце па акумулятарнаму заводу, яна не прывяла да поспеха, не прывяла да таго, каб завод не запусціўся. Урэшце рэшт, нават акумулятарны завод запусціўся, хаця Александр Лукашенко абяцаў мясцовы рэферэндум правесці, ён не адбыўся. І ўлады там, іх экалагічныя экспертызы прызнавалі, што гэта бруднае прадпрыемства. Усё роўна ён запусцілася. Але праблема зараз не тым. Калі нас наперадзе чакае эканамічная дэпрэсія і рэцэсія, то хутчэй за ўсё новых прадпрыемстваў не будзе ўзнікаць. І, адпаведна, не будзе вось гэтых новых кропак напружання. Бо да старых прадпрыемстваў людзі у бягучым зрэзе праблемаў яны гатовы прымаць экалагічныя праблемы.
Бо для іх гэта ўсё роўна ідзе пасля маленькіх заробкаў, пасля высокіх коштаў, пасля кепскага асфальта, пасля рэпрэсій, толькі потым з'яўляецца бруднае паветра, вырубкі і гэтак далей. Мабыць, дзесьці кропкава і будуць узнікаць канфлікты, але не варта чакаць нейкіх масавых, каб па ўсёй краіне з'являліся такія праблемы, менавіта звязаныя з экалагічнай тэматыкай. Дзякуючы гэтаму даследаванню ды і іншым мы добра ведаем, дзе знаходзімся зараз. А вось калі паразважаць пра будучыя выклікі і праблемы для рэгіёнаў, якімі яны маглі б быць? Мне адразу прыгадваецца інтэрнэт-мем пра «вы знаходзіцеся тут». Там гэткія параўнанні заўжды сустракаюцца пра той жа Роскосмас, які смяяўся над Ілонам Маскам, ды іншае. Вось калі для нас такі чэк-ліст пра жыццё ў рэгіёнах стварыць, мы ўжо прайшлі праз праблемы з мастамі, пагаршэнне стану медыцыны, ковід завітаў да нас у госці. Дык чаго нам яшчэ чакаць? Мне падаецца, адна з важных праблем, якую не замерыш сацыялагічным апытаннем, але якая нас чакае, гэта, канешне ж, паніжэнне якасці чалавечага капіталу. Умоўна кажучы, зараз спынілася вялікая колькасць гэтых праектаў, з ІБРР, там Еўрапейскі Саюз фінансаваў вялікую колькасць праектаў. Гэтыя праекты ж гэта ж не проста нейкая інфраструктура. Гэта ў тым ліку кадры, людзі, якія могуць гэтыя праекты ў гарады прывозіць, прыносіць вось гэтыя грошы, здабываць, могуць гэтыя праекты рэалізоўваць. Це людзі, якія маюць досвед камунікацыі з замежнікамі, ведаюць, як працуюць в Еўрапейскім Саюзе, якія там ёсць падыходы, якія падыходы ёсць на захадзе, якія там каштоўнасці і гэтак далей. Гэтыя ўсе сувязі зараз абрубленыя. І гэтыя людзі зараз з гарадоў будуць з'язджаць. І што мяне хвалюе, што нават в умоўнай новай Беларусі, ці калі там зноў сітуацыя перастане быць такой вострай, нават калі ІБРР зноў прыйдзе ў Беларусь, у гарадах не будзе людзей, якія будуць здольны атрымаць гэтыя грошы на гэтыя праекты. Не будуць кваліфікаваных кадраў, якія будуць здольныя гэтыя праекты запусціць і рэалізаваць. І праблема ў тым, што гэту праблему немагчыма хутка вырашыць. Гэтых людзей не навучыш вельмі хутка, не знойдзеш вельмі хутка. Тое ж самае тычыцца з дактарамі. Калі яны зараз з'язджаюць, ты не навучыш новых дактароў вельмі хутка. Яны не хутка не вернуцца назад. І самае вялікае зараз, вялікі выклік перад рэгіёнамі, гэта менавіта адток якаснага чалавечага капіталу. Бо без якаснага чалавечага капіталу рэгіёны не могуць вярнуцца да эканамічнага росту, да развіцця і гэтак далей. І вось гэта той выклік, пра які мы павінны думаць. І які, я думаю, будзе сур'ёзным фактарам, калі сітуацыя можа пачаць змяняцца да лепшага, які будзе менавіта негатыўным фактарам. Антон, як ты ведаеш, падкаст «Глыбінны народ», ён усё ж такі не толькі пра праблемы ды недахоп рэгіёнаў. Ці можаш ты нейкі пазітыў выказаць? Ці ёсць наогул вось святло напрыканцы тунелю? Гэта ж, калі так кажам, шмат негатыву, то цяжка потым рэзка пераключыцца на пазітыў. Але калі казаць пра пазітыў, мне падаецца, узровень рэпрэсій ўсё-такі крыху ў рэгіёнах менш. Мне падаецца, у рэгіёнах ёсць яшчэ вось гэты шлях у будаўніцтве гэтых нізавых гарызантальных сувязяў, у развіцці грамадзянскай супольнасці. Гэта зараз можа тычыцца вакол розных тэмах адбывацца, культурніцкіх, гістарычных. Але важна якраз такі ствараць гэтай мясцовай супольнасці. Важна працаваць на нізавым узроўні, ладзіць, я не ведаю, экскурсіі нейкія па гораду, па славутасці, гэтак далей. Каб людзі, каб грамадства у гарадах рабіліся, узнікалі гэтай супольнасці, каб з'явіўся супольны досвед працы, даверу. Бо шмат якія даследаванні паказваюць, што менавіта давер унутры грамадства вызначае, наколькі хутка будзе расці эканоміка ў той ці іншай краіне. Вось над всімі гэтымі рэчамі зараз можна працаваць, можна спрабаваць працаваць. І вось такія агменчыкі заставаліся, і каб новая Беларусь прыйшла, каб на іх потым будавалася новае беларускае грамадства. Вялізна дзякуй табе, Антон, за такую файную гутарку пра стан і перспектывы нашых рэгіёнаў. А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. І не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Дзякуй, Евгена. Подписывайтесь на «Глыбінны народ», лайкайте, пишите комментарии, делитесь со своими сябрамі. Евгена, лепшы падкаст Беларусі пра рэгіёны. І будем на связи. Пока.